души, любовью своей пламя разожги. Пламя разожги, Господь, прошу, пламя разожги, разожги в сердце каждого из нас, разожги пламя. Это не воля случая, а дар Божий. Быть с тобою в единстве, быть на тебя похожим. Порой так сложно не предаться греху, воздержаться, дабы не оказаться в плену. Поэтому я не лгу себе в надежде и вере, ведь Бог меня любит и трепетно греет. Нет никого добрее Его, я это понял. Он спасает нас от жизни, что в ритме моно. Его каждое слово для меня весомо. Я люблю тебя, Иисус, я живу тобою. Время идет, а вечность остается. Душа поет, сердце все чаще бьется внутри меня. Солнце, что одаряет теплом. Боже, я ухожу с тобой в унисон. Я ухожу с тобой в унисон. Мы все, Господь, уходим с тобой в унисон. Это ведь я, а не сон. Мараната есть моя жизнь. Боже, прошу, даруй любви и веры. Ты учишь меня всем дорожить, одаряя этот мир светом неба. Мараната есть моя жизнь. Боже, прошу, даруй любви и веры. Ты учишь меня всем дорожить, одаряя этот мир светом неба. Мараната есть моя жизнь. Боже, прошу, даруй любви и веры. Ты учишь меня всем дорожить, одаряя этот мир светом неба. Лишь светом неба, одаряя этот мир светом неба. Господь, прошу, одари каждого из нас светом неба. Спасибо большое. Отголосок моих шагов в ступенях останется навсегда. Луна и зеркало не исчезают во мраке, двоится, троится. Кто-то выйдет, услышит вдруг явственный шум ледяной, как вода, смысл моей жизни луны, зеркало и шагов перед ним отворится. Сердце опустится глубже, как молитва, оно станет глуше. Собственной тенью укутаю сам и всех, погружу собою в грусть. Порой вечерний меня увидите мою, постигните душу тогда, когда вам не отвечу, тогда, когда не вернусь. Я шукаю цябе ўсё жыццё, я чакаю сустрэчы з табою, я хачу адысці ў забыццё тваёй праўды, надзеі, спакою, ахінаеш мяне дабрынёй. Усім сэрцам цябе ўзвышаю, ты заўжды літасцівы са мной. Дзякуй, Божа, за ўсё, што я маю, углядаюся ў твары людзей, спадзяюся цябе там убачыць у штодзённіку розных падзей. Кожны раз я хачу адудзячыць, ахінаеш мяне дабрынёй. Усім сэрцам цябе ўзвышаю, ты заўжды літасцівы са мной. Дзякуй, Божа, за ўсё, што я маю, ахінаеш мяне дабрынёй. Усім сэрцам цябе ўзвышаю, ты заўжды літасцівы са мной. Дзякуй, Божа, за ўсё, што я маю. Дзякуй, Божа, за ўсё, што я маю. По первой песне вы, наверное, поняли, что это не все наши песни. По первой песне наша была пилигримковская, и вот сейчас будет последняя, тоже наша костельная песня. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, Ревность, как летящая стрела. Ничто не в силах угасить твою любовь. Приди огнем своим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе ты и я. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Печать твоей любви в сердце моем навеки, навсегда. Так велика твоя любовь, ревность, как летящая стрела. Ничто не в силах угасить твою любовь. Приди огнем своим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе ты и я. Пахвалёны Езус Хрыстус. Вот я смотрю, что распогаживается трошкі. Вот уже солнышко появилось, радостнее стало чуть-чуть. Вот. Ну, я могу сказать, что я приехала с города Волковыска, это Гродненская область. И я поступила в университет, и первый раз, как бы, когда только вот пришла, освоилась, единственное место, как бы, которое я знала, это центр города и Красный костел. Я туда зашла, и там играли ребята, вот Леша, Саша. И, ну, мне очень понравилось. Но сначала я стеснялась к ним подойти познакомиться, а потом, когда мы познакомились, и все, я уже там осталась. Ну, теперь я с ними, мы собираемся, поем песни, репетируем. Мы играем на Святой Мессе в воскресенье в Красном костеле вечером. Вот. Ну и вот Лешка, он решил поделиться с вами своим творчеством. Ну давайце фанеру ўжо, ну. Вітаю ўсіх, Алексю і Юкай Джаз. Гэй, братцы, мы крочым да неба. О, пілігрымы да неба. Hey, brother, my brother. Hey, sisters, my sisters, my people, my brothers. Анёлы-ахоўнікі, святыя заступнікі, дапамога з вышыняў, дапамога ад Пана. Hey, brothers, my brothers. Песня. Следующая песенка называется «Мой брат». Мой брат, мой сябар. Не сумуй. Прывітанне, мой сябар, хвала Христу, на векі веков амен, друже, бачу твой сум. Жыццё ёсць жыццё, шмат розных праблем. Маем памылкі, падзенні, але жывем. Уставай зноў, бяры свой крыж, ведай, ты не адзін. Мой брат, не сумуй. Я ведаю, цяжка ў гэтым жыцці. Мой сябар, я з табой. Я памалюся за цябе. Мой брат, не сумуй. Мой сябар, я с тобой, я с тобой. Не бойся, пройдзе гэта няўдача, паласа праблем, беды, нястача. Глядзі ўжо наперад, што было, то было. Не хвалюйся пра заўтра, усё будзе міла, усё будзе міла. Малітва, падтрымка, словам і ўчынкам. Канкрэтныя справы, глядзі сады злева ды справа. Супольнасць — гэта моц, дзе двое, трое, там Хрыстус сярод нас. Ён дапамога, Ён дапамога. Мой брат, не сумуй, Не сумуй, ведаю, цяжка ў гэтым жыцці. Мой сябар, я з табой. Я памалюся за цябе. На-на-на-на-на, я памятаю вас. Сумую па вам. Сумуй, мой брат, я памалюся за цябе. Мой брат, не сумуй, Не сумуй, я ведаю, цяжка ў гэтым жыцці. Мой сябар, я з табой. Я памалюся за цябе. Мой брат, не сумуй. Я ведаю, цяжка ў гэтым жыцці. Мой сябар, я з табой. Я памалюся за цябе. Дзякую ўсім. І яшчэ адна песня з фестывалю «Вязанка». Усё пераменіцца. О, UK Jazz! О, веселей! Песік лаяў на двары, хадзілі, хадзілі туды-сюды, не ведалі. Хвароба донимае, ноги ледзь переставляю, но крылы не сложил, буду стоять до конца. Господ со мною, ведаю я. Хутка, хутка, усё пераменіцца, ужо не буду я так сумаваць. Палячу да неба блакітнага, там з анёламі Бога слаўляць. Дзень прайшоў, напэўна, задарма. Што я зрабіў, запытала матуля мая. Ёй адказаць я не здолеў зусім. На жаль, сыт па горла ўсім. Хутка, хутка, усё пераменіцца, ужо не буду так сумаваць. Палячу да неба блакітнага, там з анёламі Бога слаўляць. Хутка, хутка, усё пераменіцца. Сёння зноў такі змрочны настрой. Прабач, што дакучаю табе, сябра мой. Праца цяжкая забірае сілы. Шкада маладосць, але што зробіш, мой мілы? Трэба змагацца, каб на хлеб зарабіць. Як-небудзь так-сяк, але будзем жыць. Веру, падымуся з кален. Я вынесу крыж гэтых усіх сваіх праблем. Сонейка зазяе, прыйдзе вясна. Гей, дружа, трэба дапамога твая. Хутка, хутка, усё пераменіцца, ужо не буду я так сумаваць. Палячу да неба блакітнага, там з анёламі Бога слаўляць. Хутка, хутка, усё пераменіцца, ужо не буду я так сумаваць. Палячу да неба блакітнага, там з анёламі Бога слаўляць. Дзякуй за ўвагу. Слава Хрысту! У лістах не крыўдзься, не скардзься на лёс нядобры. Няма сітуацый у жыцці без выйсця. Калі Бог зачыняе дзверы, расчыняе вокны, калі Бог зачыняе дзверы, расчыняе вокны. Спадаюць. Дзякую. Наступная песня называется «Справядлівасць». Калі б усе мелі чатыры яблыкі, калі б усе былі моцныя, як коні, і маглі б аднолькава любіць, і мелі б тое самае. Ніхто нікому не быў бы патрэбны, ніхто нікому не быў бы патрэбны. Дзякуй табе, што няроўная твая справядлівасць, бо што маю і чаго не хапае, нават тое, чаго не магу аддаць, будзе камусьці патрэбна. Няроўным патрэбны іншы, ім лягчэй разумець, што ўсе жывуць для ўсіх. І убачыць адзінства. Ёсць ноч, каб прыйшоў дзень, цёмна, каб зорка свяціла, сустрэча апошняя, расстанне першае, малюся, бо хтосьці забыўся. Веру, бо хтосьці не верыць. Паміраю, бо хтосьці не хоча. Люблю, бо ў кагосьці сэрца замерзла. Ліст набліжае, бо іншы аддаліць. Няроўным патрэбны іншы. Ім лягчэй разумець, што ўсе жывуць для ўсіх. Няроўным патрэбны іншы. Ім лягчэй разумець, што ўсе жывуць для ўсіх, і убачыць адзінства. Дзякую. Наступная песня называется «Тая вера». Давайте попросим у Бога сапраўднай веры, вялікай веры, якая перасоўвае горы, якая ходзіць па моры. Яна нічога не баіцца. Яна дала гэтаму касцёлу ўстаяць. Моц шатана не можа дакрануцца да моцы Божай. Праўдзівая вера, яна вера малая. Божа, дай нам такую веру, пра якую не вучаць у школе, не пішуць кнігі, не гаворыць навука, што родзіцца як леў з відучымі вачыма, хоць іншыя каты сляпыя, і ўмее з усяго яна здзіўляцца. Тая вера перасоўвае горы, Разважае шчаня, чаму хвастом размаўляе. Без красамоўства, што капыткам стукае ў пекле, яна не правярае, каб спасцігаць, але верыць для таго, каб ведаць. І паўтарае: 1 плюс 1 — гэта 3. Бо як двое заўсёды ёсць сярод іх Езус. Тая вера перасоўвае горы, тая вера ходзіць па моры, хоць кажа, што многа яшчэ не спазнала праўдзівай верай. Ёсць вера тая, што перасоўвае горы, тая вера ходзіць па моры, хоць кажа, што многа яшчэ не спазнала праўдзівай верай. Ёсць вера малая. Дзякую. Наш гурт называецца Ляуданс. І ў нас увогуле ўжо ёсць два такіх праекты. Адзін называецца «Слаўце Пана Неба». Гэта мы выпусцілі два дыскі, гэта значыць. «Слаўце Пана Неба» адзін дыск. Это такія касцёльныя песні у выглядзе імправізацыі. І другі праект, другі дыск — гэта «Трэба спяшацца любіць». Гэта цыкл вершаў, цыкл песень на вершы ксяндза Яна Твардоўскага, польскага пісьменніка, найперш ксяндза. Вось, і зараз гурт Ляуданс увогуле працуе над новым рэпертуарам, і адну з нашых новых песень я прадстаўлю для вас. Песня называется «Не ослабне Бог». Наш свет, ты вечна ёсць сярод зла і спакус. Я хачу спяваць для ўсіх: не ослабне Бог, не ослабне Бог. У табе святло, сусвет твой трон, хоць аслабну я, але хачу спяваць для ўсіх: не ослабне Бог, не ослабне Бог. Слаўце у ранку і на змярканні, слаўце у шчасці і у выгнанні, у спевах і танцах. змярканні, слаўце ў шчасці і ў выгнанні, у спевах і танцах усім абвяшчайце, са злом змагацца моцы дасць нам наш Бог, святло для ўсіх сэрц, святло для ўсіх сэрц, наш Бог не аслабне Ён і Яго любоў. У цемры, у спакусах праслаўлю я Тваю вернасць і ласку, наш спеў прымі як дар. Не аслабне Бог, Ён наш валадар. У цемры, у спакусах праслаўлю я Тваю вернасць і ласку, наш спеў прымі як дар. Не аслабне Бог, Ён наш валадар. Дзякую. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход. Я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, услоў узлёт. Я адкрываю той парою. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход. Я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, услоў узлёт. Я адкрываю той парою, і разам з промнямі святла узношу голас свой угору. Жывая толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход. Я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, буслоў узлёт. Я адкрываю той парою, і разам з промнямі святла узношу голас свой угору. Жывая толькі вера, такая духовая асоба. І насамрэч гэта з яго дапамогай і з яго вот падачы адбываюцца вось многія гэтыя рэчы. Мы просто такія добрыя інструменты ў яго руках. Вось. Ну што, не пра гэта я хочу сказаць пра тое, пра яго музыку. Яна такая духовая, глыбокая. Хочу с тобой пойти с тобой, только ты понимаешь меня, и бережешь от адского огня. Странно, как люди живут без тебя, проходят миг, мелькают года, и только всем идти легко, все крест взял на свое плечо. Возьми меня за руку, мой Иисус, хочу с тобой пойти свой путь, только ты понимаешь меня и бережешь от адского огня. Хочу с тобой пойти свой путь, только ты понимаешь меня, бережешь от адского огня. Приди до Иисуса, открой свое сердце, отдай все, что маешь, и будешь жить вечно. Приди до Иисуса, открой свое сердце, отдай все, что маешь, и будешь жить вечно. Приди до Иисуса, открой свое сердце, отдай все, что маешь, будешь жить вечно. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, нам до Тебе прийти. Без Тебе земний, смертний себе гукаєм шлях на нас святі. Без Тебе ми певні земний, смертний себе гукаєм шлях на нас святі. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем мы с Тобою в небе разом Твою величь и могутность вечно хвалить. Добрае надвор'е выпрасілі. Вось, яшчэ не хочам разыходзіцца. Калі яшчэ не сумна, то таксама ў мяне восень заўсёды звязаная з бусламі, якія пакідаюць, вымушаны пакінуць нашу краіну, але потым вярнуцца. На жаль, многія людзі таксама вымушаны пакінуць нашу краіну. Такое было заўсёды, такое адбываецца зараз. І ў іхніх сэрцах сапраўды ёсць такая туга, якой бы хацелася падзяліцца. Слова буслінае. А яшчэ хацела сказаць, што калі я была на другім курсе, то у жніўні з братам знайшлі параненага бусла. Прынеслі яго дадому, і цэлы жнівень да сярэдзіны верасня ён у нас быў. сваё крыло, ужо зжыўся з нашымі курамі. А потым, калі зусім ужо стала холадна, ён мог лётаць, не адлятаў, так і быў, хадзіў. А толькі аднойчы раніцай мы ўсталі і ўбачылі, што на нашым полі вялікая-вялікая чарада буслоў. А ён сядзіць на такім падстрэшшы і глядзіць на іх. У выніку наш ужо вылечаны бусел паляцеў разам са сваімі бусламі. І вось гэта узгадка пра тое, што свае яго ўсё ж такі забралі, таксама нейкім чынам навеяла гэты верш. Слова буслінае. Тугою я буслінай стану і закургочу гучна, і паляціць да неба краю мой сум і спеў сыночы. Калі б маглі б, не паляцелі, калі б маглі б, не пакідалі. Радзімы ж зімнія завеі нас зноў у шлях павыпраўлялі. Калі б маглі, не паляцелі, калі б маглі, мы б дрэвам сталі, што без зямлі нямёс не мелі б, што без зямлі не існавалі б. Калі б маглі б, мы песняй сталі, калі б маглі, мы б словам сталі, што сэрца ўсіх завей уздыме, каб на зямлі сябе спаўнялі. Калі б маглі, мы б ветрам сталі, супроць завей, які б паўстаў, і запрасіў павеў лагодны, каб сэрцы людскія прастаў. І запрасіў бы хмар харугвы, каб арашалі край сухі. Замест хлусні і лжы той цугляў, каб людзі у вольнасці жылі. Сябры, вы ведаеце, апошнім часам Бог моцна заахвочваў мяне да служэння. Я падумала і зрабіла выбар. Я буду місіянерам, я буду сведчыць сваім знаёмым. Хочешь быть миссионером? Ты не сможешь проповедовать Евангелие. Ты не умеешь прыгожа говорить. Не сможешь. Госпадзі Божа, я не ўмею гаварыць. Я яшчэ зусім малада. Гасподзь гаворыць праз прарока Ерамію: «Не кажы: я малады, бо да ўсіх, да каго я пашлю цябе, пойдзеш, і ўсё, што загадаю табе, скажаш. Не бойся іх, бо я з табою, каб выбаўляць цябе. Вось, я ўклаў словы мае у вусны твае». Так, я буду місіянерам, я буду сведчыць. One, two, check one, two. Real hip hop, baby, hip hop. B-boy and B-girl, baby. This is real hip hop, y'all. Hip hop, y'all. Hip hop, y'all. Let's take it back to the old school. Wild style, wild style. Let's take it back to the old school. Ты не зможешь проповедовать. Евангелие вымовлено. И оно связано с тяжкостями, выпрабаваннямі. Госпадзі, як я змагу сведчыць? Гасподзь кажа: «Любасныя, вогненнай спакусы, што пасылаецца на выпрабаванне вам, не цурайцеся, быццам прыгоды вам чужой. Але як маеце долю ў Хрыстовых цярпеннях, радуйцеся, ды ў з'яўленні славы Ягонай узрадуецеся і ўзвесяліцеся. Калі клянуць вас за імя Хрыстовае, дык вы блаславёныя, Бо дух славы, дух Божы спачывае на вас. Так, я буду місіянерам, я буду сведчыць. А ты ведаеш, што прапаведаванне Евангелля такое складанае, што нямногія вытрымліваюць. Ты стомішся, ты не зможаш прапаведаваць Евангелле. Госпадзі, што мне рабіць? Гасподзь кажа: «Дык цярпі пакуты, як добры воін Ісуса Хрыста. Ніякі воін не звязвае сябе жыццёвымі справамі, каб дагадзіць ваеначальніку. Калі ж хто і змагаецца, вянка не здабудзе, калі будзе змагацца не паводле правіла. Хто вытрывае да канца, будзе збаўлены». Так, Госпадзі, Ты сказаў, ніхто, хто паклаў руку сваю на плуг, не павінен азірацца назад. Я пайду за Табой да канца. Я буду місіянерам, я буду сведчыць. Малайцы, добра, малайцы. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, хавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Дзякуй вам вялікі.